Лист. Дорогі наш товарищ, Лявон Задума, пишем мы тебе, твои боевые батарейные товарищи, с позиции из Усходней Пруссии, что мы, дякуй Богу, живы и здоровы, чаго и тебе жадаем доброго здоровья и усякого поспеху у справах твоих. И поведомляем мы тебе, дорогий товарищ, что махорочку и паперу атрымали, и не так дорог гостиниц, як дорога память, что не забыўся там на нас, як мы пакутуем за матушку Россею и за ўсё на свете. Шчыра дзякуем Андрею Миколаевичу Сухому и усім тым грамадзянам яго и твоим знаёмым, что склаліся нам на махорочку, каб весялей нам тут было. Посылаем им усім наш низкий поклон от ясных вачэй до сырой земли. Так само и тебе, наш боевой товарищ Лявон Задума, посылаем свой низкий поклон и привет, и радуемся, что застаўся ты при назе, а не отрезали, и что на побылку домов пустили. Гуляй, весяліся там, пакуль можно погулять, а калі забяруць ізноў и пошлють на фронт, ад чаго няхай тебе Бог бароніць, дык старайся ўсё ж таки, каб ізноў трапіць у свою родную батарею, бо могуць паслаць у другую часть. Яшчэ кланяецца вам ваш добрый знаёмы, старший батарейный фельдшер Семён Семёнович Лябёткин и ваши добрые знаёмые батарейные санитары Абрам Фельдман и Мирон Дабков и жадаюць вам добрага здароўя и ўсяго найлепшага. Яшчэ кланяецца вам старший телефонист Пашин и ўся команда телефонистаў и выведчыкаў, а таксама ўсе батарэйцы, якія вас помняць и не забываюць. А что вы пытаетеся про вашего дорогого товарища, гіршу беленькага, дык усім нам цяжка на сэрцы, пішучы, что ў апошнім баі пагінуў наш слаўны таварыш и георгіўскі кавалер першай и другой степени, гірша беленькі, геройской смерцю, калі под смертоносным огнем хадзіў злучаць перабіты провод. А брат старшего телефониста Лаптева писал цяперашняму старшему телефонисту Пашину з родины, з Костромской губернии, что помер Лаптев у шпитале у Москве на операции. Яшчэ забили у нас яго благородие прапоршчыка Вильгельма Георгиевича Валка, хай будзе яму вечная память за доброе сэрца и справядлівасць да ніжніх чыноў. Яшчэ забілі ездавога ад тэлефоннай двухколкі Яхімчыка і яшчэ некаторых менш знаёмых вам людзей з батарэйнай прыслугі. А то найбольш было параненых, і шмат каго параніла цяжка, так што старых батарэйцаў цяпер засталося ў батарэі мала, хоць некаторыя ўжо павярнуліся зноў, але найбольш цяпер новыя людзі, якіх вы не ведаеце. Батарэі камандуе яго высокаблагародие, нядаўна произведены ў падпалкоўнікі Антон Антонович Смирнов, командир боевы и человек до ніжняга чына, можно сказать, справядлівы. Яшчэ на батарэі цяпер капітан Дыямантаў, што быў раней у абозе. А таксама прыехаў нядаўна з камандзіроўкі паручнік Пупскі, ужо прайзведзены за выслугу гадоў у штабс-капітаны, і ні ў чым ён не змяніўся, так што самі ведаеце. Напісанае далей густа замазана. Усіх павысілі ў чыне і далі нагароду, толькі штабс-капітан Дамброўскі застаўся ў сваім чыне, часта хварэе і знаходзіцца цяпер, можна сказаць, увесь час у штабе брыгады. Таксама там і падпаручнік Кульгацкі ад'ютантам даўно ўжо, а паручнік Іваноў захварэў і лечыцца ў Вільні.
жонка нябожчыка камандзіра батарэі прыслала ўсім нам гасцінцаў на каляды і кожнаму батарэйцу фатаграфічную картку нябожчыка камандзіра, вечная яму памяць. Таксама прыслаў на батарэю пут махоркі бацька нябожчыка падпаручніка Сізовага, скалазубага падпрапаршчыка Смірновага разжалавалі ў феерверкеры за продаж казённага добра і перавялі ў другую батарэю. Фельдфебель Хітруноў быў ранены ў плячо і цяпер знаходзіцца ў абозе. Таксама там і Шалапутаў, простым ездавым, хоць і юнкер, і дзе ён быў увесь час невядома, а нядаўна аб'явіўся ў абозе. І ты пытаешься, баявы наш таварыш, Лявон Задума, ці былі яшчэ баі і якія змены і навіны? Так што баі былі вялікія, а якія змены і навіны, дык мы табе збольшага апісалі. У тым баі, калі ты быў ранены, кінулі мы 2 разбітыя гарматы, а 6, даў Бог, вывезлі і начою адступілі назад у горы. А цяпер ізноў стаім на яго зямлі і спадзяёмся тут перазімаваць. Яшчэ раз нізка кланяемся і жадаем здароўя і поспеху ў справах, і каб добра пагуляў і паправіўся. Застаёмся, твае баявыя таварышы, курым махорачку і ўспамінаем цябе. За ўсіх пісаў ваш пакорны слуга, старшы фельчар 2-й батарэі Энскай артылерыйскай брыгады, георгіўскі кавалер Сямён Сямёнович Лябёткін. Тихо вокруг сопки покрыты мглой, вот из-за туч блеснула луна, могилы хранят покой. Белеют кресты, это герои спят, прошлого тени кружатся вновь, о жертвах боев твердят. Тихо вокруг ветер туман унес, на сопках маньчжурских воины спят, и русских не слышат слез. Плачет, плачет мать родная, плачет молодая жена, плачут все, как один человек, злой рок и судьбу клянет. Сны навевает вам, спи
Помните, герои русской земли, отчизны родной сыны, вы пали за Русь, погибли за отчизну, а верьте, мы за вас отомстим, исправим и славную тризну.